польскія казкі і паданні. Кароль крумкачоў. Даўным-даўно, а можа і не так даўно, за гарамі, за лясамі, я бачыў шмат гарадоў, але адзін з іх мне спадабаўся асабліва. Я крумкач, можа незвычайны, але як кожны крумкач люблю лётаць. Я часта сядаў на адной з вежаў цудоўнай ратушы і з вышыні назіраў за працавітымі і спакойнымі жыхарамі гэтага слаўнага гораду. Дзякуй. Дзякуй. Тата! Тата! Я іду да цябе. Я найлепш пазнаёміўся з гарадскім трубачом Прэмкам і яго сынам Болікам, які, як і я, любіў аглядаць горад з гары. Ён бадай не зачараваны каралевіч. Жыхары гэтага гораду і ваколіцаў былі вельмі працавітыя. Горад быў чысты і бяспечны, і не дзіва, што тут сяліліся іншаземцы. Біва джаўнерам! Біва джаўнерам! Ура! Ура! Болік, як і кожны хлопец у горадзе, хацеў стаць адважным жаўнерам, таму ён цяпер павінен быў вучыцца. З гэтай прычыны ён штодня наведваў вядомага вынаходніка Меркура Прагматыка, які быў таксама гаспадаром карчмы пад Таксай. Назва такая, таму што якраз ён вынайшаў гэтую пароду. Меркур таксама займаўся прадказваннем будучыні. Карчмар Меркур, лепей прадкажыце што-небудзь. Так, так. А на чым мне прадказваць, шаноўнае спадарства? На кававай гушчы, на канцавінах павука, на пытаннях, на полымі свечкі. Так, на полымі. Наш горад у будучыні будзе багатым і вядомым рознымі кірмашамі, а на кірмашы купцы з усяго свету будуць сустракацца. Таксама лялькаводы і вандроўныя тэатры захочуць сюды з'язджацца. Людзей мноства ў горад прыбудзе, і ўсе яны на рынку двух казлоў пабачыць захочуць. На казлоў, на звычайных казлоў, заморскія госці? Што за забава? Не, я не памыляюся, я бачу. І што яны такое будуць рабіць, што людзі захочуць на іх глядзець? Яны будуць... Вітаю вас, спадар Меркур. Прывітанне, Болік. Канец варажбе спадарства, я зачыняю карчму. Варажба, гэта цікава. Што там тая варажба? Я табе пакажу, сапраўды вартая ўвагі. Чарговую машыну лавіць дажджавыя хмары? Не, цікавейшае. Многа гадоў я раскрываў таямніцу філасофскага каменя. І ведаеш, гэта аднак перабольшаная гісторыя. Я вынайшаў нешта, што мае будучыню. І што гэта? Што гэта такое? Гэта сапраўдны вечны рухавік. Я вынайшаў дасканалую машыну ашчаднасці і гаспадарлівасці, якая будзе памнажаць дабрабыт жыхароў і прыносіць золата скарбніцы гораду. Вечна прыносіць золата. Так!
Але як гэта дзейнічае, я не разумею. Ты дапамагаеш бортніку разгрузіць мёд, так? Так. І, вядома, атрымліваеш за гэта аплату, так, 4 грошы. І што ты робіш з імі? Купляю абаранкі ў жонкі пекара Матыльды. І што ты з імі робіш? Як што, з'ядаю? Ну во, гэта памылка. Ты любіш абаранкі, праўда? Як купіш іх па адным грошы? Дык і так імі наясіся, так? Ну так, але... Якраз гэтыя ашчаджаныя 3 грошы ты ўкінеш у машыну гаспадарлівасці, а каб так усе рабілі, у машыне было б шмат грошай. Менавіта. Напрыклад, каваль Гіпаліт патрабуе грошай на новую кузню. Ён прыйдзе да машыны і пазычыць іх. Калі ў яго будзе новая кузня, ён будзе рабіць лепшыя падковы. І нават лакамабілі, якія купцы з іншых краінаў, у яго будуць купляць і плаціць залатымі дукатамі, а ён будзе зарабляць. Але гэта былі б нашы грошы. З залатых дукатаў Гіпаліт верне тое, што ўзяў. А злішку астатнія атрымаюць больш грошай, чым уклалі. Геніяльна! Трэба пра гэта сказаць бурмістру, ды што там, усяму гораду. Якраз гэта я і збіраюся зрабіць. Гэта я. 06-06. Гэта я. Дарагія жыхары нашага гораду, познанцы, я хачу вам паведаміць, што наш знакаміты жыхар Мяркур Прагматык прыдумаў спосаб, які прынясе гораду і нам, жыхарам, дастатак, славу ды ўсеагульную павагу. Віват! Мяркур Прагматык! Віват! Так, я пасябраваў з Болікам, які дбайна апекаваўся мною некалькі тыдняў. Ляці. Нарэшце прыйшоў час адкрыць яму маю таямніцу. Не бойся, хлопчык, я, кароль крумкачоў, удзячны табе за тое, што ты ўратаваў мне жыццё, і ў падзяку прымі гэтую залатую трубу. Калі надарыцца небяспека, затрубі з вежы гэтай ратушы ў 4 бакі свету, я прыйду табе на дапамогу. Цяпер я мушу вяртацца ў сваё каралеўства. Да сустрэчы, сябра. Вітаем, вітаем. Вітаем вас у нашым горадзе. Што раптам прывяло да нас гэтулькі вядомых палкаводцаў? Я гаварыць коротка. Тая машына для золата, якую вы трымаць, наша. Бо ўсёй паўсюль, што было і будзе паўсюль наша. Зараз жа. Ніякай дыпламатіі, у мяне прапанова. Вы нам дайце гэтую машыну, а мы за гэта забяром цэлы запас вашага мёду. Фі, што за нахабства і адсутнасць элегантнасці? Моя прапанова найбольш сумленная. Просто аддайце нам гэтую машыну ў межах нашага шматгадовага і традыцыйнага сяброўства. Спадары маршалы, мы не прымаем ніякай прапановы. Кожны горад павінен сам сабе такую машыну зрабіць. А вам у межах нашага сяброўства мы можам танней прадаць нашых цудоўных жабаў і слімакоў. Гэта скандаль, трымайце мяне, я не вытрымаю. Вайна, вайна, вайна! Я прапаную доўгую аблогу, якая прывядзе да вычэрпвання запасаў харчу. Гэта значыць голад, а потым абстрэл салёнымі селядцамі з нашых гарматаў. Пасля таго, як яны іх з'ядуць, абаронцы вып'юць усю ваду, і мы... Чаго чакаць? Як кідаць, мае львы? Джэнтльмены, гэта павінна быць незвычайная бітва. Абаронны роў, гэта пстрык. Я прапаную першы і апошні ў гісторыі войскаў дэсант караблёў. Ай-яй, хвачыць, разумнікі! Маса іх у атаку! У атаку!
Увага, выпустить дождевую хмару. Дождь обмыл соль с селядцов. У наших котов будет пир. Хотели дармового меду, коли ласка. В атаку! Чому вы не атаковать? Зараз же мы пьем горбату, як скончим, дык вырушим. Халера, трымайте меня, бо не стрымаюся. Добро продумано, я не ведаю, что робить. Ну як спадарство уражвае? Армада яе каралеўскай мосці ніколі не прайграе. Абардаж на раўніне. Ніводзін гісторык у гэта не паверыць. Гэта ўжо канец. Мы не дамо рады. Джэнтльмены, яны здаюцца. Джентльмены, ратуйте! Виват Болик! Виват королю Крумкачоу! Виват! Виват! Минали годы. Болик вырос мудрым молодым человеком. Горожане выбрали его бурмистром за выратование города. А мой королевский гейнал вырашили играть кожную годину. Крумкачи живут долго. И я его чую сёння. А что до тых козлоў, гэта зусім іншая казка.